Пачакай, давай я павітаем усіх людзей. Всім привіт. Давай вот вітаем усіх у нашай кавярні «ЗНО». Вельмі рады ўсіх бачыць. Калі ласка, можете, ось я вітаю ўсіх крынічнай вадою, усе можете взять сабе, як гэта кавярня, каву, гарбату, ці вадзічку, ці сок, ці хто што хоча піць. І я надзвычай рада прадставіць нашага сённяшняга госця, вельмі добрага і вельмі даўнага сябра, Сергей Дубавец. Я бы сказала, што гэта такі сённяшні філамат. Ці быў І філарэт. Філарэтаў многа. Добра, на філарэта я згодная таксама, але проста, што філарэту многа, філаматаў мала. Сергей это менавіта хутчэй філамат, таму што ён быў адзін у сваёй ранняй маладосці, быў адным з ініцыятараў і заснавальнікаў гэтага першага ў новым часе геніяльнага моладзевага аб'яднання «Майстроўня», якое пачало раптам даследаваць і вяртаць Беларусі Беларусь, вяртаць Беларусь беларусам і беларусам і Беларусі беларусаў. Потым дзесьці неўзабаве быў адным таксама з ініцыятараў і заснавальнікаў моладзевага аб'яднання літаратурнага «Тутэйшыя». Таксама адным з заснавальнікаў Беларускага народнага фронту адраджэння. Это значыцца, в самых розных галінах працаваў, а потым ужо на гэтай са сваёй філамацкай хвалі пачаў засноўваць розныя выданні. Самае першае, ты папраў, калі я памыляюся, мне здаецца, самае першае гэта было гэты першы літаратурны недзяржаўны зборнік, які зваўся «Літаратура». Такой сам выдатаўскі, былі сам выдатаўскі, тады ўжо былі там навіны БНФ выходзілі, а ты тады зрабіў маленечкі такі зборнічак новай літаратуры, новых тагачасных паэтаў, празаікаў, літаратура. Два нумары выйшла, але ён быў не першы. Былі яшчэ, да яго быў падпольны «Бурачок», да яго быў падпольны «Люстрадзён». Яшчэ быў «Люстрадзён», яшчэ быў «Бурачок», то есть такі скарынаўскую працу рабіў па поўнай праграме, то есть такі выдавец. І такі, значыць, павыдаваў «Люстрадзён», «Бурачок», тады «Літаратура», тады ў 90-м годзе заснаваў газету «Свабода» і парэдактарстваў там гады 2, так? А тады ў 91-м годзе наогул зрабіў такі адчайны, адважны крок і заснаваў наноў у Вільні газету «Наша Ніва». Все тады страшэнна сумняваліся, ці можна ўвогуле так рабіць, таму што «Наша Ніва» гэта легенда ўсё ж такі 10-х гадоў 20-го стагоддзя, там ці пачатку 20-го стагоддзя до 15-го года. А Сергей взяў і зрабіў новую «Нашу Ніву». І бачым, «Наша Ніва» потым перажыла яшчэ адно перараджэнне, але жыве і дагэтуль. Сам Сергей рэдагаваў газету «Наша Ніва» там гадоў 9-10 у Вільні. І гэта, конечно, была абсалютна фантастычная газета, якую свет не бачыў, і адыгрывала вельмі падобную ролю на тую, якую адыгрывала «Наша Ніва» на пачатку 20-го стагоддзя. Так, і напрыканцы 20-го стагоддзя яна такім чынам праз Сергея Дубаўца вярнулася. Апроч гэтага, стаўся там журналістам, працаваў на радыё «Свабода» і рабіў перадачу «Вострая брама» рэгулярную, вельмі цікавую. І панавыдаваў цэлую кучу сваіх кніг, сярод якіх, я толькі пра апошнія згадаю, вельмі была такая знакавая, значная кніга менавіта пра майстроўню, якая звалася «Гісторыя аднаго цуда». Она была спачатку пракручана менавіта праз радыёперадачы, а потым выйшла кнігаю, такой назваю «Гісторыя аднаго цуду». Потым мы уже згадалі, што апошні раз у беларускім калегіуме мы віталі Сергея Дубаўца у 19-м годзе у нашых сустрэчах у кнігарні Логвінаў, дзе мы гаварылі пра ягоную кнігу «Д'ябал запрэжаны ў плуг». Там вельмі было што пагаварыць, і вельмі засталося што пагаварыць. І дзесьці апошняя кніга, это, відаць, там Тамарэскі, пра судно далесем юркойцам, так? Такая таксама як это сказаць, журналісткая
фантасмагарычная такая кніга, таксама такая вот вельмі цікавая рэч. Вось, і сярод вельмі сваіх шматлікіх вызначэнняў Сергей назваў сябе літаратар для сённяшняй сустрэчы, значыць, хай літаратарам і будзе. І гаворка наша пойдзе, як я разумею, пра адзінства беларускай гісторыі. Тут закруціў такую назву пра скажы-ка дзядзя, да? Скажы нам шумскі, чаму ні ў іх, ні ў нас не атрымліваецца і у каго большыя шансы. Карацей, это беларускі лёс вачыма удзельніка барадзінскай бітвы з боку Наполеона. І вось, я вот выдыхаю, і цяпер, калі ласка, я даю слова нашаму госцю. Вось, і потым, калі ласка, можете таксама задаваць пытанні, уступаць у дыскусію, уступаць у гутарку. Вось, ну і ўсім зычу карыснага, плённага і прыемнага часу. Вітаю цябе. Дякую. Вітаю всіх. Скажи нам шумскі. Гэта сапраўды перагук з вядомым вершам Лермонтова «Барадзіной», які мы ўсе мусілі і які сённяшнія пяцікляснікі мусяць вывучаць на памяць у школе. Пяцікляснікі беларусы. І яны зазубрываюць гэты верш. Скажи-ка, дядя, ведь недаром Москва спаленная пожаром французу отдана. Але вельмі рэдка ім тлумачаць, што гэта значыць. І я взял такую параллель. Чаму это не локально, бо это тычыцца абсолютно всіх школьнікаў, усіх беларускіх школ. Я взял іншага сведку, ну, Лермонтов не сведка, он просто паэт. Я взял сведку гэтых падзеяў з французскага боку, таму і назваў «Скажи нам шумскі», таму што можа быць, для тых, хто не ведае, гэта будзе першае важнае адкрыццё, што беларусы, а калі мы кажам беларусы, мы маем на ўвазе асэнсаваных людзей, свядомых людзей. Беларусы у Наполеонаўскую вайну воевали на баку Наполеона, як гэта не дзіўна, воевала ўся беларуская шляхта. Увогуле ўсе беларусы, якія рабілі гэта з уласнай волі. Усе, як бы цяпер сказалі, прасунутыя беларусы, самастойныя людзі, яны воевали на баку Наполеона. Зусім нядаўна яны страцілі сваю фантастычную, залатую краіну, якую страшэнна любілі, Вялікае княства Літоўскае і Рэч Паспалітую таксама. Ім мроілася, што следам за адраджэннем Варшаўскага каралеўства, як гэта адбылося з прыходам Наполеона, у выніку вайны 1812 года будзе адноўленая і ВКЛ, Вялікае княства Літоўскае, іхная радзіма, якую яны памяталі вельмі добра, і якая часова, на іхную думку, знаходзілася пад не такой даўняй расійскай акупацыяй. І, ў прынцыпе, калі браць мэты ўсёй гэтай вайны, пахода на Расію, гэта трэба было даціснуць цара расійскага Александра, разбіць ягонае войска ў вялікай бітве, якая і мелася быць барадзінская, і падпісаць з Александром мір на сваіх умовах. Это значыць з адноўленым незалежным Вялікім княствам Літоўскім і Рэччу Паспалітай.
І вось летась вясной, калі ў нас пачалася пандэмія, калі мы ўсе пайшлі на добраахвотную самаізаляцыю, я, думаючы, чым заняць людзей, прыдумаў такі занятак. Я взяў кнігу ўспамінаў Станіслава Шумскага «У бітвах і вязніцах». Гэта самага ветэрана Барадзінскай бітвы. Яна па-польску, я стаў яе патроху перакладаць часткамі і чытаць на відэа, дадаючы свае каментары. Каму цікава, можна зазірнуць на Ютубе, там вісіць гэты хоум-відэа-серыял невялікі, не закончаны, бадай толькі пачаты. На Ютубе можна это паглядзець. Чаму я выбраў гэтага Шумскага? Ну, тут можна пералічваць вельмі шмат фактараў, прычын. Калі ў Вільні я шмат вельмі разоў бываў яшчэ з маладых гадоў на могілках Росы, мяне ўражваў там заўсёды такі вялізны чорны помнік з вялізным надпісам «Шумскі», маршалак Віленскі. Ну, на тыя часы пад расійскай акупацыяй это предводитель дворянства. Але предводителем дворянства он стаў значна пазней, пасля Наполеонаўскай вайны. І вось я нязменна ўпіраўся ў гэты помнік, і ён, як і многае, што я бачыў на могілках Росы, сагравала мне душу, і мяне вельмі прыцягвалі гэтыя людзі, якія там ляжаць, прыцягвалі маю ўвагу, маю нават нейкую сардэчнасць. Мне здавалася, што я знаходзіў нешта ў самім сабе. Тое, чаго ў звычайным савецкім хлопцы быць не магло і не павінна было. Яшчэ адна прычына, гэтая кніга Шумскага, яна абсалютна невядомая беларускай гістарыяграфіі. І нідзе, нікім, ні ў вікіпедыях, ні ў такой літаратуры ніколі абсалютна не сустракаецца. То бок, вельмі такія сур'ёзныя знаўцы гэтага перыяду гісторыі, яны павінны ведаць, па ідэі, гэту кнігу, але я не сустракаў ні ў кога згадак ці нават спасылак не сустракаў. А пры тым, што яна вельмі важная для разумення беларускай гісторыі, а калі ўзяць там палякаў і літоўцаў, палякі яны ведаюць пра эту кніжку, але это не іхная частка гісторыі. Это цалкам все прысвечана нашым землям і нашаму краю. І тут увага польскіх даследнікаў трошки прытупляецца. Яшчэ прычына, што эта кніга пра барацьбу нашага народа, нашых продкаў за свабоду. Гэта таксама вельмі важная рэч, таму што мы там у дзяцінстве, напрыклад, захапляліся амерыканскімі індзейцамі, іх барацьбой за свабоду. Я заўсёды думаў, а ці было ў нас нешта такое. Ясна, што далей Марата Казе я нічого не знаходзіў. А літаратура, мемуарыстыка пра барацьбу нашых продкаў за свабоду, яна ёсць, але яна пераважна на польскай мове. Так склалася гістарычна. Можна это доўга тлумачыць, але
Просто Рэч Паспалітая апынулася ў стане, аказалася ў стане прыгнечаных нацый. А Расія в стане прыгнятальніка. І таму як бы вот гэтыя беларускія змагары за свабоду, яны былі пераважна з гэтага прыгнечанага боку. Інакш, калі б яны былі на баку прыгнятальнікаў, на што ім змагацца і супраць чаго. Вось, таму эта літаратура збольшага па-польску, і это вельмі важна, яе падымаць, перакладаць. Ну, яшчэ была прычына ўзрост. Шумскі пісаў свае ўспаміны, калі яму споўнілася 60 гадоў. І я за яго засеў, калі мне споўнілася 60 гадоў. Яшчэ прычына – это пандемія. Шумскі пражыў 80 гадоў, памёр у Вільні і пахаваны на могілках Росы, але памёр не ад старасці, а памёр ад халеры, эпідэмія якой бушавала ў Вільні у той час. Ну, яшчэ вельмі важна, што гэтая кніжка – это сведчанне чалавека, які піша выключна пра тое, не пра гістарычныя панарамы, а пра тое, удзельнікам чаго ён быў непасрэдна сам. Але сам ён шмат у чым удзельнічаў, і у вайне з Напалеонам ён быў знаёмы з Напалеонам, ён быў знаёмы з ягонымі генераламі. І я вот взял фрагментик вам почитать, что Шумскі удзельнічаў, ну, умоўна удзельнічаў у апісаным Лермонтавым у тым самым вершы «Маскоўскім пажары». Ён быў афіцэрам у штабе неапалітанскага караля Мюрата. Штаб стаяў за 80 вёрст ад Масквы. І Шумскаму даводзілася вазіць Наполеону дэпешы, пошту. А Наполеон стаяў у самой Маскве у Крамлі. І вот такі адзін з эпізодзікаў невялічкіх, якія мяне вельмі моцна ўражваюць у этой кнізе. Цытую. Першы раз, калі адбываў гэткае падарожжа, летучы да Крамля, я ўскочыў у вуліцу, разгарачаную полымем, якое нішчыла горад, і было такое моцнае, што захопленых агнём дамоў па абодва бакі вуліцы раўчукамі сцякалі бляшаныя дахі, што мяне нязмерна здзівіла. Я не мог сабе ўявіць, каб жалезная бляха магла так плавіцца. А жар і гарачыня былі такія, што конь і я пачыналі ўжо слабнуць, не могучы дыхаць. І тады, убачыўшы узбочную вулку, дзе не было агню, я неадкладна туды зварочваў і там ужо мог аддыхацца. Вось чытаў я на відэа гэтыя ўспаміны Шумскага, а Беларусь тым часам патрошку замест трывогі пра пандэмію падымалася на выбарчую кампанію. Шумскі закончыў вайну, адбыў ссылку, быў выбраны віленскім маршалкам, узяў удзел у паўстанчым руху і ўрэшце разам з тысячамі іншых паўстанцаў патрапіў у турму. У нас тым жа часам, ну это мой літаратурны час і час за вакном на вуліцу, тым жа часам настала 9 жніўня, 9, 10, 11, усім вядомыя дні. І я зразумеў, што кніга Шумскага, якую я начытваю, і цяперашняя наша рэальнасць сталі злівацца ў адно цэлае.
і што я, чытаючы Шумскага, і я, які выйшаў на вуліцу, мы гаворым такія самыя факты, перажываем тыя самыя эмоцыі, задаемся тымі самымі пытаннямі. Мне давялося згарнуць сваё хоум-відэа і пераключыцца на тое, што адбываецца на вуліцы. Ну, на тое, што актуальнае, і тое, што часова адсунула ў бок всякія гістарычныя рэчы. Але Шумскага трэба было, прынамсі, даперакладаць. Я патроху рабіў гэта паралельна і дзівіўся тым адчуванням, якія паўстаюць у свядомасці. Вось калі я літаральна адчуў адзінства беларускай гісторыі. У мяне раней было такое падозранне, што чым глыбей ты зазіраеш у мінулае, тым больш актуальным, нават я скажу, прывабным яно для цябе выглядае. Калісьці я чытаў сярэднявечныя беларускія творы, там, лісты Філона Кміты Чарнабыльскай, мне здавалася, што это все просто, ну, як бы, нібыта ты сярод гэтага жывеш, прынамсі, у сваёй галаве. І адзінства беларускай гісторыі, гэты прынцып, гісторыі якой мы ў масе сваёй зусім не ведаем, тым не менш, яно задае нам прадчуванне і візію будучыні. Мы можам это не асэнсоўваць, але яно ёсць. От што мяне больш за ўсё уразіла ўлетку 2020 года, а можа гэта і было самае галоўнае, што все вот гэтыя сотні тысяч людзей, якія святочна апранутыя і ідуць разам, яны мелі абсалютна аднолькавае адчуванне таго, якой мусіць стаць краіна. І гэта адчуванне супадала з тым, вот, чаго 200 гадоў таму хацеў Станіслаў Шумскі. Ён быў хіба што бліжэй да той візіі за нас, толькі бліжэй не наперад, а назад. Вярнуць Вялікае княства Літоўскае, ядром якога была цяперашняя Беларусь. Вярнуць незалежнасць і чалавечны лад жыцця. Вот это задача, якая Шумскаму падавалася зусім рэалістычнай і вырашальнай. А сёння многія ўдзельнікі вулічных маршаў кажуць, што мы раптам убачылі сябе беларусамі. І наступны крок убачылі сябе беларусамі перастаць бачыць сябе рускімі, савецкімі і выйсці з рускага свету. Все ж таки мы, нават будучы, хто праціўнік гэтага свету, мы застаемся ў ім. У нейкіх сямейных традыцыях, у нейкіх фільмах, у знакамітых артыстах. Яно здавалася б не звязанае з нейкім нацыянальным асэнсаваннем, а тым не менш, яно ў нас сядзіць і запаўняе тыя лакуны, якія мусіла б запаўняць беларускае. Шумскі тут апынаецца ў выйгрышным становішчы, таму што ён у гэты
русский, расейскі, савецкі мір, ён не ўвайшоў. І ніхто тады яшчэ не ўвайшоў, все яшчэ было сваё. Тутэйшае, ну сёння мы назвалі беларускае. Прычым шумскі ў гэтым месцы, я маю на ўвазе, ну, все насельніцтва тагачаснай Беларусі надзеленае крытычным мысленнем. А з іншага боку, нам прасцей, бо мы ўжо ведаем, што мы беларусы, мы становімся беларусамі. Шумскі называў сябе палякам, але не ў этнічным сэнсе, а в сэнсе, як беларусы называлі сябе савецкімі людзьмі. Ну, каб было такое слово «рэч паспалітавец», ён мог бы назваць сябе «рэч паспалітавец». Як беларусы могуць адзін аднаму сказаць, што ты як не рускі, маючы на ўвазе зусім не прыналежнасць да рускага народу, а прыналежнасць да вот этой сацыяльна-палітычнай супольнасці Савецкага Саюзу. У этнічным сэнсе Шумскі сябе называў літвінам. І ён яшчэ не меў вот это наша мадэрнага імя, сучаснага, якое мы ўжо сябе усмакталі там як след і ідэнтыфікуем сябе як беларусы без праблем. Але я хацеў сказаць не столькі пра імя, колькі пра адзінства лёсу і менталітэту, якія выразна праявіліся якраз у яднанні людзей улетку 2020 года. І тут я хочу сказаць яшчэ пра адно важнае адкрыццё для тых, хто зноў жа гэта не ведае. Цяжка знайсці больш адрозныя лёсы і менталітэты, чым у беларусаў і расіян. Пра гэта шмат пісалася, але вот стаіць сцяна жалезабетоннай прапаганды, і якая доўбіць у одно месца, што мы адзін народ, мы адзін народ. Пры малейшым вывучэнні гісторыі, там, фальклора, этнаграфіі адразу неўзброеным вокам відаць эту адрознасць. Нават ёсць такі прыклад, што калі у пусты вагон электрычкі з двух бакоў уваходзяць два беларусы, то яны сядуць на канцах этого пустого вагона. А калі войдуць два расіяны, то яны абавязкова скучацца у сярэдзіне вагона. Такіх назіранняў за этыкай, за паводзінамі людзей вельмі шмат. Але это застаецца у тым культурным полі, такія тэксты, такія кнігі, ну, што або не вітаецца, або ўвогуле забараняецца. Это кніга пра беларускую нацыянальную ідэю, што ёсць абсалютным глупствам. Але само слово беларускі часта гучыць крамольна сёння. Ну, як той лозунг «Жыве Беларусь» купалаўскі 1905 года. Ён аказаўся сёння экстрэмісткім. Але я не хацеў праходзіць это ўсё па вярхах і тэмах. Я хацеў сказаць пра месца добра і зла у калектыўным уяўленні беларусаў і расіян. І Шумскі мне ў гэтым дапаможа. То бок я хацеў сказаць пра такое вельмі
про такую вельмі глыбокую рэч і адначасова як бы то, што на паверхні. Я хацеў сказаць пра адносіны да чалавека. 200 гадоў таму Шумскі, і не толькі ён, это такая метафора пашыраная, падзяляў людзей на тых, хто з сэрцам, і тых, хто без яго. Это была такая забойчая характарыстыка, і ты адразу разумеў, з якім чалавекам ён мае справу. А 100 гадоў таму быў такі Ігнат Абдзіраловіч, які сфармуляваў, ну, вельмі такая расхожая цытата: «Яны не ўцямілі, што разам з беларушчынай мы трацім лепшую частку чалавечнасці». І вось мінулым летам чалавечнасць стала галоўным матывам, які вывеў сотні тысяч людзей на маршы, мітынгі і ланцугі салідарнасці. Нашчадкі Магдыбургскай краіны, Вялікае княства Літоўскае, выявілі невераемную здольнасць да самаарганізацыі, самакіравання і эмпатыі. Улады адказалі на гэта тэрорам. Сутыкнулася беларуская народная стыхія з машынай рэпрэсій, якую, ведаючы яе нязменнасць на працягу стагоддзяў, для поўнай яснасці трэба называць расійскай. Ну, як варыянт можна называць маскоўскай, савецкай, але гэта тая самая усходняя тыранія, тая самая мадэль. Дазволю яшчэ сабе, калі не дадакучыла, пару цытатаў. Шумскі згадвае эпізод, калі выйшаў загад віленскага ваеннага генерал-губернатара Храпавіцкага, но это расійская вайсковая ўлада, самая галоўная на нашых тэрыторыях у той час. На всякий зраблю зноску, што на всякі выпадак раптам хто не ведае, што сталіцай тагачаснай Беларусі была Вільня. Цяперашні Вільнюс, ну это ўжо калі зусім разжоўваць. Дык вось гэты Храпавіцкі у часе паўстання 1831 году выдаў такі загад, цытую Шумскага. Калі Храпавіцкі ўсё больш пераконваўся ў незычлівасці места для Масквы, ён са страху выдаў друкаваны загад, у якім без ніякага сэнсу пагражаў жыхарам. З прычыны нібыта заўважнай антыпатыі ў многіх да наяўнага ўраду і з прычыны дзеянняў, якія ён ведае, з прычыны дачыненняў, якія ён ведае, існуюць з паўстанцамі, ён абвяшчае, што за найменшы заўважны ім рух на вуліцах ён загадае бамбаваць горад з замкавай гары, і што кожны чалавек, спатканы на вуліцы, будзе трактаваны як вораг. Думаю, вам нешта это все нагадвае з вельмі актуальных падзеяў. Неўзабаве пасля этого эпізоду Шумскі піша ўжо пра свой арышт. І от тут усплывае яшчэ адзін персанаж, які вельмі так тлуста прапісаўся ў беларускай гісторыі. Праз некалькі дзён Шумскі
Храпавіцкі, які ўвесь час, відаць, меў мяне ў падазрэнні, уначы загадаў схапіць мяне, а таксама маршалка Горскага і Мірскага. Кожнага з нас пасадзілі ў асобную кібітку, далі кожнаму па жандары, 25 чаркесаў у эскорце і адправілі нас поштай да Менску, мяняючы на кожнай станцыі чаркескі канвой. У Менску перад домам каменданта нас 2 гадзіны трымалі на спёцы ў зашнураваных кібітках, каб ніхто нас не бачыў. А праз тыя 2 гадзіны нехта прыехаў і крыкнуў: «Узяць да вязніцы». Там нас увесь час кожнага паасобку змясцілі ў асобныя камеры і так трымалі 3 дні. Пасля чаго завезлі на допыт да губернатара Дрэбуша, у якога ўжо знаходзіўся вялікі інквізітар Мураўёў, апошні нягоднік, які сам за палітычныя справы сядзеў у вязніцы, раскаяўся, атрымаў пардон і потым мучыў іншых. Канец цытаты. Шумскі называе Мураўёва апошнім нягоднікам, а гэта толькі 1831 год. І ён ужо вялікі інквізітар. Мураўёву тут толькі 35 гадоў. Пройдзе яшчэ амаль столькі ж і ў якасці віленскага генерал-губернатара ён аддасць загад на павешанне Кастуся Каліноўскага. На гэты ж момант Каліноўскі яшчэ не нарадзіўся. Ён народзіцца толькі праз 7 гадоў. А Мураўёў ужо апошні нягоднік, які ці не з допыту Шумскага пачынае сваю інквізітарскую кар'еру ў нашым краі. Ну і ось трошкі, што было далей. Яшчэ пару цытат. Шумскі. Папраўдзе, я нядоўга быў на тым допыце, бо няшмат было пытанняў. Пыталіся, ці ведаю я Аляксандра Лапацінскага. Я не адмаўляў нашага знаёмства. А навошта ён прыязджаў у Вільню? Я не ведаю. Але ж ён у вас бываў? Бываў як даўні знаёмы. Хоць правду кажучы, ён прыязджаў да нашага камітэту для расповеду пра дзісенскае паўстанне. І гэта ўсё адзін маладзён Багуцкі, які ведаў пра тыя дачыненні, пра слабасць характару, не пра злое сэрца, прабалбатаў. Як жа ты не хочаш прызнацца, што ён прыязджаў да цябе распавесці пра дзісенскае паўстанне, калі вось ягоныя паказанні, паказвае мне пачак паперу. Гэта найвялікшая хлусня, сказаў я. Няхай ён мне гэта ў вочы скажа. Нотабэне, я не ведаў, што Мураўёў не мае яго ў руках і што пытаўся ён, абапіраючыся толькі на расповедах Багуцкага. Усё, што ты сказаў, ты падпішаш, аддаючы сябе суровасці закона. І калі гэта акажацца хлуснёй, будзе расстраляны. Падпішу, бо маю чыстае сумленне. Пасля падпісання пытанняў і адказаў мяне зноў завялі ў турму, дзе нас пратрымалі яшчэ 3 дні, 4-го дня, як заўсёды ўначы, бо маскаль як сава ў дзень нічога не значыць і нічога рабіць не ўмее. Мяне раптам пабудзілі і загадалі апранацца. Я запытаўся ў жандарскага афіцэра, якога заўважыў між іншымі спраўцамі, куды мяне маюць весці. Не перажывайце, адказаў ён, паедзеце все 3 разам, як вандроўнікі да Смаленска. Бог ведае, за што і навошта. Без доказаў нават віны. Такая ў іх сабачая справядлівасць. Конец цитаты. Мабыць, трошки стаміў вас цитатами, але я хочу тут, даю гэта для того, каб вярнуцца да галоўнай тэмы, да месца добра і зла.
у сучасных заходніх дэмакратыях і дабро і зло сыходзяць ад народа, а ўлады ўсімі сіламі імкнуцца да балансу і каб выглядаць крыніцай дабра, то бок крыніцай клопату пра чалавека і народ. І менавіта за чалавека партыі змагаюцца на рэальных выбарах. Але гэта у тым свеце, які на захад ад нас. А у тым свеце, што на ўсход, і дабро, і зло, што пры царах, імператарах, што пры саветах заўсёды сыходзілі ад уладаў. І дабро, і зло. У краіне, якая не мела сваёй эпохі гуманізму, чалавек быў і застаецца нулём. І народ у масе сваёй заўсёды падтрымлівае такую ўладу. Бо яна моцная, дзяржава вялікая, і ўсё так здорава. І вось чаму на ўсходзе ад нас ніколі не было, напрыклад, асэнсаваных паўстанняў за свабоду. А былі толькі бунты, такія без мэты і без сэнсу, і без літасці. Бальшавіцкі пераварот меў поспех як захоп улады, але не змяніў галоўнага, адносінаў да чалавека. Тое, што Янка Купала называе «мяшаецца праўда і зло», ёсць сутнасцю расійскай мадэлі, якая збольшага задавальняе народ у Расіі, але ў Беларусі ўвесь час выклікала паўстанне. У тым ліку і мінулым летам. Чаму? Таму што гэта не свая, не беларуская, а расійская сістэма і традыцыя. Яна не адгукаецца на беларускае разуменне месца дабра і зла. І таму мінулым летам у Беларусі дабро аддзялілася ад зла так, што знікла вот гэта выспачка бяспекі паміж імі, на якой можна было балансаваць і прыкідвацца там то добрым, то злым. Дабро адназначна выбрала бок народа, а зло бок улады. Заўважна, гэта стала яшчэ ў пачатку году, якраз з пачаткам пандэміі, і доўжылася ўвесь год, калі народ ад улады не пачуў аніводнага слова спагады і падтрымкі. Былі толькі абразы, пагрозы. Ну і людзі выйшлі на вуліцы, а там іх сустрэў гвалт. Вот якраз у Шумскага, у падзеях 200-гадовай даўніны, вельмі ўражвае падабенства ўладных сістэм. Тагачаснай у Беларусі, хоць яна як бы амаль уся была прывазная, ну не амаль уся, але збольшага. І цяперашняй. Пра вот эти святочныя маршы прагучала абсалютна мурав'ёўскае слово «мяцеж». Як тады называлі паўстанне Каліноўскае, то нават медаль быў за усмірэнне польскага мяцежа. Адносіны ўлады да чалавека тыя самыя. І яны зноў не нашы, а маскоўскія, расійскія, савецкія адносіны. Вот беларускі выраз, ну не па-людску гэта, ён вельмі
глыбокі насамрэч, калі і вельмі гуманістычны, ён ідзе кудысьці ў глыбіню стагоддзяў. І вось, на маю думку, вельмі важна зразумець, што свая тутэйшая людская ўлада ў Беларусі скончылася ў 18 стагоддзі. Это зноў жа нагадваю ў дужках пра прынцып адзінства беларускай гісторыі. Якраз у 18 стагоддзі на змену тутэйшай уладзе, якая асацыявалася з слаўнымі продкамі, з Львом Сапегам, са статутам Вялікага княства Літоўскага, прыйшла расійская адміністрацыя без статутаў і без сапегаў. Рэч у тым, што Беларусь ад Масковіі, яна эпоху адрання разам з усёй Еўропы. І для тутэйшай улады стаў важны чалавек. Улада змагалася за чалавека, была на ягоным баку, гэта значыць, была, ці прынамсі імкнулася, ці прынамсі лічылася, што яна мусіць быць такой чалавечнай. І хоць такой вот сістэмы у беларусаў няма 2,5 стагоддзі, а прыйшла сістэма расійская, савецкая, псеўда свая, у калектыўнай памяці людзей, у менталітэце тыя каштоўнасці застаюцца на першым месцы, і беларусы па-ранейшаму ў масе сваёй гэта людзі з сэрцам. Сярэднявечная Беларусь, тое, што мы называем залаты век, тое, вобраз чаго Дунін Марцінкевіч назваў ідыліяй, яна выглядае для беларусаў, якія пагружаюцца ў гэтую атмасферу, у гэтыя часы, выглядае жаданай і сваёй. Тое, што я казаў, чым глыбей у гісторыю, тым больш актуальныя навіны. Што ў нас было? У нас быў выбух палемічнай літаратуры. Унікальная абсалютна з'ява буйства крытычнага мыслення. Тое, чаго блізка няма сёння, это варта здзіўляцца, што дэмакратыя у нас была там 300 гадоў таму. Вольныя універсітэты, магдыбургскія гарады і мястэчкі. Магдыбургскія, значыць, тыя, што мелі самакіраванне выбарнае, якое сядзела у ратушах. Росквіт беларускай мовы як адзінай дзяржаўнай. Барочная архітэктура. Што ні назаві, гэта ўсё тое, чаго ніколі не было ў Маскові і чаго на думку цяперашняй адміністрацыі не было, а значыць і не павінна быць у нас. Калі Купала пісаў «Не быць скотам», ён меў на ўвазе не столькі скотства як абразу, а менавіта адносіны ўлады да чалавека як да жывёлы. Маўляў, калі ты памыты, накормлены, выпісаны і утрымліваешся ў цёплым сухім памяшканні, ты все твае чалавечыя патрэбы задаволены. А ў саміх жывёлаводаў паняцце свабоды выклікае непаразуменне альбо насмешку.
вот якраз Шумский описал приход у нашей земли, у наш край, і укаранення ось гэтых расійскіх, укаранення расійскай адміністрацыі гэтых новых для тагачаснай Беларусі адносінаў да чалавека ад самага пачатку іх прыходу. Мы у ягонай кнізе бачым, як у самых тонкасцях гэта пранікала у тутэйшае жыццё. Цяпер вот гэтыя улады цяперашнія часам называюць, ну не часам, часта журналісты называюць беларускімі уладамі. Хоць уласна беларускія улады па прыродзе сваёй не могуць быць такімі. Бо крыніцай улады у нас і ў Канстытуцыі это запісана, але дзе тая Канстытуцыя? Беларускія улады уласныя не могуць быць такімі. І каб пераканацца ў гэтым, трэба проста паглядзець на прыклады незалежных еўрапейскіх краін, дзе народы нармальна рэалізуюць сябе ў сваіх дзяржавах. Ось, і мы бачым, што туды няспынна мігруюць беларусы, а адтуль, і што гэтая міграцыя, это кірунак у адзін канец. Я не сильно притомил. Зусім не прытаміў. Давай далей. Я хацеў яшчэ одну тему закрануць, гэта мова. Што беларусы ў масе сваёй адвучаныя ад роднага слова, але яны не сталі паўнавартаснымі носьбітамі расійскай мовы. Яны карыстаюцца яе тэхнічным варыянтам або канцелярытам. Это таксама прыйшло разам з вот гэтай новай сістэмай адносінаў да чалавека. А расійскі канцелярыт, ён падкрэслівае вот эту нулёвасць чалавека, мімалётнасць яго жыцця, марнасць яго самога на тле дзяржаўных органаў. І гэта ўсё расчытваецца, мы проста не задумляемся, расчытваецца ў словах расійскага канцелярыта. Вось міліцыянт кажа вам: пройдемте. Это значит мимо. Пройдемте мимо. Не идите або ходзем там, што ёсць істотнае для мяне дзеянне, у якім хаваецца істотнасць маёй асобы. Мяне запрасілі ісці. Так? Суддя кажа: вы проживаете место проживания. Вы не живете, вы проживаете. У вас не место жыхарства. Чиновник кажа: присаживайтесь, а не сядайте. І вось калі гэтыя словы увесь час гучаць у цябе ў вушу, яны мяняюць твою самаацэнку. Ты павінен зразумець, што ты тут ніхто. Яшчэ я взяў такі прыклады судовай сістэмы, взяў два ключавыя словы. Тыя ж суддзі з пракурорамі, яны, калі ўнікнуць у тое, што адбываецца, яны спрэс учыняюць преступлення. То бок
незаконны дзеянні і не бачыць у гэтым зла. Бо пераступіць нешта гэта як вот старонку перагарнуць. А ў іх ёсць канкрэтны загад засудзіць. Значит, закон можна і пераступіць. У слове преступление не утрымліваецца сутнасці дзеяння. По-беларуску злачынства. Учыніць зло. Чыніш зло, значит, мусіш за гэта адказваць. Не палохае наших суддзяў з прокурорамі і наказание. Тут увогуле наказ, нейкае быццам назіданне, хутчэй тым, супраць каго скіраванае преступленне, чым супраць саміх сябе. Цалкам адваротная логіка. Што сёння вот у нас на наших вачах адбываюцца масавым парадкам. Наказваюць не тых, хто учыніў зло, а тых, хто ад зла пацярпеў. А беларускае пакаранне утрымлівае адназначную кару – пакаранне. Ясна, што чалавек будзе пакараны. Не наказаны, а пакараны. Прокурор кажа, вы абвінавачваецеся. Ну, я ні ў чым не абвінавачваюся сябе. Праз гэтую зваротную частицу я абвінавачваю. Пераводзіўся на раўназначную пасаду. Сам сябе пераводзіў, затрымліваўся супрацоўнікамі КДБ. Ну, арыштаваў сябе з дапамогай КДБ. Калі вдумацца, яно такое і ёсць. І вот у гэтым тумане губляецца рэчаіснасць, губляецца праўда, губляецца зло. Яны зліваюцца, клубяцца, і яны ў Расіі заўсёды разам. Ленін у маўзалеі, Сталін найвялікшы злодзей і любімы бацька народу. Знішчэнне малых нацый і моваў і веліч дзяржавы, якая іх захапіла. У нас у беларускім кантэксце нічого такого не мае быць не можа. Вот глядзіце, Пушкін Александр Сергеевич у маладосці дзярзнавенны, там амаль рэвалюцыянер, а у старэйшых годах клеветникам России. Абсолютно монархичный верш. Достоевский, блескучие романы и у сталейшие годы дзённік письменника. У России это спрадвеку, это было и ёсць, и будзе, видать. Михалков, Микита. Ну, выдатные фильмы, абсолютно такие вольные, я маю на увазі, у молодые годы. Там перайманне итальянского реализму, боевики нават. Зараз это доверенная особа улады, прадстаўніка улады. Не ён адзін, іх десяткі сярод пісьменнікаў, мастакоў. Чаму? Ну, я бачу одно прагматычнае тлумачэнне, таму што яны сядаюць у ліфт, які прывязе іх у школьны падручнік. Яны застануцца ў гісторыі культуры. А вот всякие Чаадаевы, яны недзе будуць на глыбокім маргінесе. І то, калі будуць. А ў большасці сваёй яны
забудуцца, просто недзе знікнуць, ці будуць вывучацца на нейкім маргінесе. Вот это вот адзінства добра і зла, оно і вырашае вот все гэтыя пераходы з рэвалюцыянера там у кансерватары і так далей. Ну, у расійскім кантэксце. Таму што добро і зло па-расейску это вельмі складана вызначыць. Вот ёсць такі верш, які читаюць усім дзецям. Верш Маяковскага «Что такое хорошо, что такое плохо». Я яго недавно пару разоў так перачытваў, спрабуючы зразумець. Ну, ні добра, ні зла я там не знайшоў, адкажу шчыра. Там нейкія змаганні з варонамі, з нейкімі там. Ну, я не ведаю, это ёсць, хоць у малых гадах, з малых гадоў расійскім дзецям гэты верш абавязкова чытаюць, і яны неяк это акцэптуюць, яны знаходзяць там нешта рацыянальнае для сябе. Ну, в силу свайго менталітэту, традыцыі, характару сямейнага жыцця і так далей, школьнага. У нас спрабавалі вот гэты ліфт, ды і зараз спрабуюць таксама нейкім чынам укараніць. Ну, не укараняецца. Ну ніяк. Быкаў, Бураўкін, Барадулін, не буду пералічваць, палова Саюза беларускіх пісьменнікаў. Людзі, якія адказваюць за нацыю, людзі, якія ў савецкія часы мелі нават прывілеі, нават Бураўкіну ўдалося пры Машэраве стварыць беларускае тэлебачанне. Але ўявіць іх за плячыма цяперашняй улады, вот этой сістэмы, пра якую мы ўжо гадзіну гаворым, імплантаванай да нас з Расіі, проста немагчыма. Іх старэйшых выносяць пад бел-чырвона-белым сцягам, калі яны паміраюць, як хавалі і Быкова, і Бураўкіна, і Барадуліна. Для існавання вот это сімбіёзу добра і зла патрэбныя, канешне, ворагі. США і Захад у цэлым. Але каб не смяяцца з намераў США там напасці на Беларусь, з намерам Літвы і Польшчы адцяпаць кавалак беларускай тэрыторыі, каб з гэтага не смяяцца, трэба разумець, што это абсалютна не беларуская, а расійская рыторыка. Расійская, маскоўская, савецкая, заўсёды шукаўся вораг. І калі летась улетку ішлі вот эти святочна убраныя людзі на маршах, там зусім не думалася ні пра ворагаў, ні пра лялькаводаў. Там панавала такое пачуццё, як любоў. Таксама не думалася пра рускі мір, які, як я ўжо казаў, у нейкім атавізаваным выглядзе, але все ж таки яшчэ жыве ў беларусах, бо ён звязаны і з сантыментамі юнацтва і гэтак далей.
И я хотел бы, как закрутить ронда, прочитать еще одну цитату з Шумска. Я уже сказал, что лермонтовский верш «Бородино», и он обовязково завучивается в 5 классе белорусской школы. И он не разбирается, и он только завучивается. Каб сядзеў прысутнічаў у памяці праз усё жыццё і недзе выпраменьваў з сябе вот гэты самы русский свет. Дзіцёнак не задаецца пытаннем, хто такі пажар, спаленная якім Москва была французам аддана. Дети не ведаюць, хто паліў. Ну, раз французы ворагі, значит, яны і палілі. А між тым загадаў спаліць горад московский губернатор, военный губернатор Растапчин. И я зараз прочитаю апошнюю цитату з Шумскага, якой хотел бы и завершить свой спич. Просто просачыце сэнсы, хто што робіць і хто куды трапляе. І хто тут ворагі, а хто тут хто. Адным словом, Шумскі. Каля 10-й вечера вярнуўся кароль, разгневаны ўсё шырэйшымі пажарамі, што былі выкліканыя барбарскім патрыятызмам Растапчына. Вядома, што гэты фанатычны ваенны губернатар Москвы пераканаў цара Александра аддаць горад на спаленне. А для гэтага выпусціў з турмаў самых зацятых злодзеяў. Ім раздавалі пальныя матэрыялы, што выклікалі пажары, мяркуючы, што такім чынам змусяць Наполеона да спешнага адыходу. Але гэты барбарскі ўчынак, які не прынес Расіі ніякай карысці, ацаніла грамадства і сам Александр, які страціў да губернатара сваю ласку. Растапчын тады эміграваў у Парыж і да сёння сядзіць там, выдаўшы замуж 2 дачок. Адну за графа Сегюра, другую за яшчэ нейкага француза. Одна маленькая зноска, граф Сегюр – это один з найважнейшых наполеоновских войсководцев в часе войны 1812 года, якую ў мае школьныя гады называли Великой Отечественной. Ну, как бы Великая Отечественная первая, Великая Отечественная другая. И что нам з усёй гэтай хлуснёй рабіць? Это великое пытанне, яким я хотел бы и завершить свой спич. Дякую. Дякую за твой спич. Конечно, наговорено много. Давай теперь поглядим, як оно адгукаецца у нашай аўдыторыі. Калі ласка, пытанні, заўвагі. Ірына, а можна 3 хвіліны перапынак? Мы ж у кавярні, а ў кавярні можна закурыць, дык я хуценька скокну пакурыць. Не, скокаць нельга. Калі тут на месцы, то закурывай, а скокаць не. Я ж у кватэры не магу. Не. Якраз бы людзі падумалі і... Не, а тут у нас засталося всяго 20 хвілін, і ті 20 хвілін ми використаємо максимально добре. Давай. Так що 20 хвилин ще потерпиш.
Давайте, мучитель. А? Давайте, мучитель. Ну, давайте, мучителі. Ігор, калі ласка, пачинай мучыць. Ірина у нас суворий, але справедливий модератор. Да, якби так, якби я просто потішився з вашої розмови після лекції і пригадав себе, якби в гэтым стане вот в тыя часы, калі я яшчэ паліў. Сергей, пытанне вельмі простае. Вот калі падсумаваць, можа быць, в адным сказе, ці в двух сказах, ці в трох, як бы вот все, что ты так як бы разгорнуто нагаварыў, то есть что гэта было бы, то есть вот як такое саммари зрабіць, якая мораль там як бы ці выснова, ці можна, ці нельга так вот казаць, як бы вот што б ты сказаў? Мяне вельмі моцна, для мяне вельмі моцным пытаннем былі падзеі мінулага лета, якіх ніхто не чакаў. Аказаўся наш беларускі народ вялікай загадкай для ўсіх аналітыкаў і неаналітыкаў. І я думаў пра тое, што гэта было і што мусіла быць далей. Вот пра гэта я і раіўся, калі гукаў «Скажи нам, Шумскі». Ну вось як бы в тыя часы, калі Шумскі змагаўся як бы і перажываў вот весь гэты досвед расійскай імперіі, новай рэальнасці, якая так вот асцярожна прыходзіла з усходу на нашай тэрыторыі, ніхто не думаў насамрэч, што гэта будзе некалькі стагоддзяў. Як бы, то есть мы па сутнасці і сёння не выйшлі вот напоўніцу вот як бы з гэтага, як это сказаць, шыняля шумскага, ці як бы што там у яго было. Вот, то есть як бы і а што далей? Да? То есть вот мы, можна сказаць, нарадзіліся ў гэтым досведзе. То есть якая дынаміка, то есть вот як гэта все, потому что ты выбудаваў гэты момант пачатку, і я абсалютна згодны, што пачатак 19 стагоддзя гэта, ну, вот как бы фатальны і траўматычны досвед сутыкнення з імперіяй, і в десятках успамінаў апісваюцца гісторыі, як людзі, не ведаю, нечакана траплялі ў вязніцы, то есть, ну, яны нават не усведамлялі, што такое можа быць. І вот як бы сёння мы таксама перажываем, ну, калі казаць пра грамадства, як бы падобнае сотрясение, там, падобны шок. Але вот все ж таки як бы ёсць нейкае такое адчуванне, што гэта шок разморозки, а не заморозки, то есть шок сыхода, то есть шок, калі грамадства вырастае з нейкіх формаў, і адпаведна гэтыя формы трашчаць як бы па швах, як бы і впіваюцца ў цела. А пачатак 19-го гэта быў хутчэй шок вот это вот сціскання няўхільнага, як бы. Ну, это ўжо атрымоўваецца нават рэпліка, а не пытанне. Ну, вот я так разумею. Ты пераказаў мой спіч. Шумскі кажа пра то, як у гэтую ваду ўваходзілі, а мы зараз назіраем, як мы з яе выходзім. І для этого нам вельмі важна зразумець, што это за вада і як мы туды попалі. Бо ні в школах, нідзе афіцыйна такую гісторыю, якая яна была, не выкладаюць. І мы зноў і зноў вяртаемся да вот гэтых тэм, каб просто зразумець для сябе, куды мы ідзем і адкуль. І чаму мы там... Это ввогуле вельмі, ну, такая як бы маштабная, моцная і стратэгічная тэза. То есть, по сутнасці, мы завершаем 200-гадовы перыяд як бы расійскай акупацыі, там, ці, як бы гэта сказаць, вот, цывілізацыйнага развіцця разам з усходнім ці пад усходнім суседам. Не разам, тут як бы прыйдзецца яшчэ доўга як бы быць побач, да? Але як бы вот пад, да, як бы.
Цалкам з табой згодны, я просто не сказаў бы, не ўжываў бы слова цывілізацыйны, бо я ў сваім усведамленні свет падзяляю на цывілізацыю і барбарства. Калі сыходзіць з барбарства у цывілізацыю, наадварот, вот такія ёсць сінусоіды. Ну, дзякуй. Ну, тут яшчэ, мне здаецца, такая добра, калі на гэтым будзе акцэнт, на тым, што мы ў гэтую ваду паглядзелі, як мы ў гэтую ваду заходзілі, а цяпер мы глядзім, як з гэтай вады выходзім. Калі гэта так, то гэта вельмі добра. А трывогу выклікае іншыя рэчы, то вот менавіта, калі ты гаворыш пра падабенства сітуацыі, пра адзінства, і тады яно выглядае як таксама як некая, ну, не ведаю, наканаванасць, вот, з якой нікуды не дзівацца. Вот той самы Караткевіч, які казаў у сваёй показцы пра як Бог беларусам рай аддаў і сказаў, што добра, хай зямля будзе рай, але у вас будзе горшае ў свеце начальства. І вот тое, што вот оно вот на пачатку 19 стагоддзя прайгралася так, вот у сярэдзіне 19 стагоддзя прайгралася так, на пачатку 20 стагоддзя прайгралася так, потым за прайгралася так. І вот тады сапраўды это вот пытанне, а якое выйсце, дзе выйсце, у чым яно. Вот што мне выклікала трывогу вот у тваім спічы, это тое, што ты расказваеш пра вот гэтую, ну, залатую мінуўшчыну, і правда, ну, цудоўна, залатая мінуўшчына. Ну і што? Як бы гэта залатая мінуўшчына, ну тое, што вот добра, вот яна была такая класная, мы ведаем, нам трэба яе прыўласніць, нам трэба яе як бы усвядоміць, вярнуць сабе. Але мы ж часы зусім іншыя, мы абсалютна в іншым свеце знаходзімся. Вот надзею з таго, што ты казаў, давала толькі, мне, напрыклад, давала толькі гэтая гутарка твая пра менталітэт. Так, што вот оно дзесьці глыбока укаранёнае, все роўна штосьці іншае, все роўна штосьці сваё, все роўна штосьці моцнае. І вот тады гэтае моцнае, ці пераможа яно, ці выцягне яно за вушы, ці зачупрыну вот з гэтай збагны, у якой збагны вот гэтай наканаванасці, гэтых паўтарэння, гэтага бясконцага патрапляння вось у гэты рускі мір, у салаты алів'е, вот як ты кажаш, у народных артыстаў адных гэтых самых, вот ці выцягне гэта, ці гэта сапраўды нейкім чынам будзе проста вось суіснаваць і стварацца штосьці іншае. Вот як бы ты сказаў? Ну, мы не бачым ніякіх і пробліскаў чагосьці іншага. А тое, што мы пабачылі летась улетку, яно схапіла той самы сцяг, той самы герб і стала крычаць «Жыве Беларусь». Так. Яно тое самае, абсалютна. Я наадварот вельмі аптымістычна на это глядзеў, таму што я сабе падумаў, што нічога не прапала, што ўсё наперадзе, ёсць гэтая нацыя і будзе жыць, і яна ўсё пераломіць, перабурыць, таму што все так зрабілі. Мы як бы апошнія вот сярод сваіх суседзяў. Так, добра, правильно, апошняе і пераломіцца і будзе, яно нішто не прапала, вот гэта все зразумела, але што называецца колькі, калі, таму што вот таксама, што і Ігор сказаў, і ты сказаў, што вот гэта, вот оно здавалася, што оно не можа быць так надоўга, калі оно пачалося вот у канцы 18 стагоддзя з Касцюшкам, так? Што гэта не надоўга. Яно вот зараз кончыцца яшчэ трошечку вот паднавалімся разам. Тады вот на пачатку 19 стагоддзя, тады ў 30-е гады, тады ў 60-е гады, што все ненадоўга. І цяпер оно ж таксама, вот тое ж самае адчуванне, што это все ненадоўга, што оно зараз скончыцца. Вот. І вот гэта я, вот дзе вот і Ігор, і Сергей, дзе, як вы можете сфармуляваць вот гэты выхад з вады менавіта, што вот зараз адбываецца выхад, што гэта 200-гадовая гісторыя, 200-з-паловай-гадовая гісторыя заканчивается. Вот чым відаць, што яна заканчивается. Калі мы все роўна, не то, што я хочу іншую думку прасунуць. Я хочу, каб вы менавіта вот і вы паказалі мне
з вашай гутаркі, вот дзе відаць, што канцы, дзе відаць, што скончыцца і салат алівье, і скончыцца все наши, як наши люди говорят, это ж наша звезда каких-нибудь этих российских спеваков теперешних. Вот, дзе відаць, што гэта скончыцца. Не толькі што скончыцца там это панаванне ліха, а вот што скончыцца выхад з гэтага, выхад з гэтых 200 з паловай гадовый перыяд, што ён скончыцца, што сапраўды вот гэты менталітэт возьме сваё, не толькі сцяг, а вот сапраўды вот іншае. Вот, я вот пытанне застаецца, просто вот хочу вам нагадаць, была такая, по-моему, славацкі быў святар, які плаціў по 100 евро ці по 200 евро кожным бацькам, кожнай пары, якія называлі сваіх дзяцей славацкімі імёнамі традыцыйнымі. Потому что таксама там все перамяшалася і пашлі такія вот гэтыя звычайныя агульныя там мясцова-рускамірскія імёны, вот як і ў нас, напрыклад. То есть вот калі вот ці відаць прыкметы, што вот з гэтага мы выйдзем, з гэтых вось з гэтых імёнаў, з гэтай вот побытавай культуры, вот з гэтага ўяўлення пра тое, што вот хто ёсць там нашыя персанажы, вот гэта вот дзе паказчыкі? Ці ёсць? Это с саўка мы выйдем, как только цалкам увойдзе ў наше жыццё інтэрнэт, потому что Ён увайшоў, але яшчэ стаяць у людзей тэлевізоры, якія я пагартаў, это кошмар, это 23 каналы, это такое. Ну я не гляджу давно советский телевизор, но это такое, это все такое с нулевым потенциалом уже у наших там детях, как выкликать их на интерес. Есть еще такая думка, что нация в часе своего становления мусит пройти этап выращивания своего зла и перемоги над ним. Пригожа. Мы якраз зараз это ж, як бы белорусскими руками этой дубины махаются, они приезжими. Белорусскую рукою светлой правды сила. Слава лепшой напиша батьківщині милой. А вот это уже напише после присуд этим дубинам. Вот коли будет, сколько мы говорили, что все это отбывается из-за того, что не было трибуналу над коммунизмом. А где он мог отбыться? Он мог отбыться в Москве. Это ихное детище. А у нас будет трибунал над лукашизмом. Напереди, по-моему, просто невероятная куча працы, причем усяго громадства. Вот. Але самое главное, что есть этот народ, який сам себе бачить, сам себе відчуває, принаймні побачив, відчув, підійшли всі до одного люстерка і уразилися. Это мы. Мы есть. И люди казали, это ж не идеологи бегали подказывали, люди казали, тут народжается нация. Это слово из натовпу. Я тут би підтримав Сергія, причому нечакано навіть в такій радикальній тезі про інтернет і віртуальну простору, але почав би відказувати на твоє питання кришечку з іншого, може бути, боку, ці кінця. Тобто, адкуль ми ведаємо ці розуміємо, що, наприклад, скончився посткомунізм. Тобто, просто в певний момент ми відчуваємо, потім вже починаємо розуміти, що певна там парадигма, певний узор, певний гештальт, певний історичний період раптом згубив свою владу. Тобто, якби згубив своє повномоцтво. І ніякі знаки можуть заставатися, але в цілому ми вже розуміємо, що ми ввійшли у ніяку іншу речку. То же самое и тут. Вот Сергей промовил про это 200 год и про то, как все починалось, якби, и вот эта белорусская революция, это, все мы отчували, что это что-то иншее и большее, чем просто там война за демократию, те конкуренция политичных программ
і партыяў ці там нейкія загавары, што это вот як бы такое, ну, больш геостратэгічнае, штосьці такое тэктанічнае, геалагічнае, такі землятрус нейкі. І от глядзі, з двух бакоў, нават з трох бакоў, Польша, Літва і Украіна ўжо выскачылі. Ну, я уже не буду описывать падзеі, там як бы Літва і Польша натуральна і спакойна, як бы Украіна трагічна, і вот як бы адной нагой яшчэ вот там засталася праз вайну, а Беларусь увесь час як бы, ну, вот заставалася таким як бы полюсам холода, то есть вот так глыбокай замарозцы менавіта, ну, з гэтай перспектывы. І тут здараецца цуд, і все разумеюць, што гэтая перспектыва кудысьці сыходзіць. І я бы так сказаў, што вот у нас у галовах нейкія, ну, знешнія формы, то есть вот медыі бясконца пішуць, колькі яшчэ там арыштавалі, ці колькі, што там гэтыя людзі, якія бегаюць па вуліцах у чорнай уніформе, там як бы ці гавораць у сваіх там тэлескрынях, што якіх глупстваў яшчэ нагаварылі, да? Но вот вся гэта істэрыка, яна становіцца магчымай і адбываецца выключна дзеля таго, што цягнік сышоў. То есть все разумеюць, як бы, і таму яны і бегаюць па вуліцах і хапаюць, ну вот яны не, там, ну, таму што реально, за рэальнасць яны ўжо ухапіцца не могуць. Рэальнасць ад іх уцякла, а застаецца толькі, ну, вот хапаць, хто пад руку падвярнецца, і пужаць всіх праз гэтую телескрыню. Можа быць, гэта занадта там выглядае метафарычна, але Не, добра, добра. Я все гэта падмацаванае не толькі інтуіцыяй. То есть это вот таму, вяртаючыся да інтэрнэта, вот як бы і да мантры уладаў, як бы, што на нас напалі, потому что, ну, все смеются там, ну, кто напал, да? То есть слева, справа, а на іх сапраўды напалі. Толькі не Польша і не Россия, а напалі алгарытмы. Напала вот гэтая новая цывілізацыя, якая дазваляе в один момант, ну, напрыклад, замяніць адной праграмкай, зробленай на коленках там двумя айцішнікамі, замяніць цэлую выбарчую гэтую самую структуру, да, то есть организовать выборы не так. І вот все гэтыя, вся улада цяпер знаходзіцца в істэрыцы, таму што яна разумее, што неўзабаве 90% з іх будуць беспрацоўнымі. То есть вся гэтая вертыкаль, вся гэтая, ну, вот заморозка, якая стваралася, яна, ну, вот, яна нават не будзе рэфармавацца, яна просто будзе выкінута на сметніцу, як бы, ну, і гэтыя людзі вот застануцца. Таму яны спрабуюць, ну, не тое, што паказаць сваю вартасць, а вот як бы кшталту торгаюць мінакоў за крысо там палітона, за рукавы, паглядзіце на нас, мы ёсць, не думайте, што нас ужо няма, да? То есть вот таким способом, да? Ну, это я про інтэрнэт Сергеевы, да? Але я зусім не думаў вот раней про беларускую рэвалюцыю в перспектыве вот з гэтага 200-годдзя, да? А тут я бы дадаў, што это фантастычна, это зусім іншая і больш шырокая перспектыва, і дзякуй, Сергей, за вот, ну, вот такі інсайт як бы в гісторыю, але у нас не толькі абавязак развітацца, ну, вот з гэтымі, ну, вот з досведам ціску, там, як бы з досведам прыбітасці нейкай, адсутнасці суб'екта, ну, вот со всеми гэтымі рэчамі, да? А недарма пачаліся такія праекты, ну, вот як «Нерастраляныя», напрыклад. Недарма Ганна Северінец, як бы, ну, адкрывае і прапануе грамадству гэтых паэтаў і маладніка і 30-х. А 19-е стагоддзе, вот вся гэтая польскамоўная традыцыя, ну, дробнай шляхты, там, як бы універсітэцкіх выкладчыкаў,
революционеров, Давай эмигрантов. карацей, тому што яшчэ у людзей пытанне ёсць. Сорі, я, да, сапраўды. Тады я ставлю шматкроп'ю і знікаю. Ага, дзякуй. Ну, але дзякуй за... Так, ну, можаш не знікаць, чаго табе знікаць. Просто у нас зараз уже сканчаецца час, а пытанні яшчэ былі. Там, здаецца, Галіна хацела пытанне задаць. Хто яшчэ хацеў задаць пытанне, ці сказаць рэпліку? Угу. Галіна, ты ж там рвалася, здаецца. Ну вось, ужо не. Ці ёсць яшчэ якія-небудзь пытанні да аўдыторыі? У нас, в прынцыпе, ўжо это... В прынцыпе, ўжо, ну, просто літаральна, калі адна хвілінка яшчэ ў каго-небудзь ёсць, то можна. А калі не, то тады не. Так, Галіна, калі ласка, хуценька пытанне. А Сергей тут? Тут, конечно. Ну, вот там такое было, ну, с часов той самой войны, этой наполеоновской. И конь мой побачил, и я. Конь побачил, и я. Ну, куды это так- делись часы, коли кожный белорус был на коне? Це про Это не пожар. не то, что шляхта. У субботу Янка ехал на коне. Где это кони поделись, которые чували, ну, ранее за господара? Чули небезпеку, там чули это, куди деться, там, ті утекать, ті заставаться, ті наперед. Ну, такое Где коні? актуальне питання. Кожний білорус Де коні? їде на Мерседесі, на Джилі, на Рено, на Форді, на чим завгодно. Це ж все коні. Сучасно. Ні. Ясно, що там немає адчування. Для гэтага ёсць нейкія выгулы конныя, уратамцы і так далей. Мгм. Ну, часы змяніліся, што тут ужо казаць. Да, не будзем зараз пра каня, конечно. Добра, дзякуй. Тады усім дзякую, усім, хто прыйшоў сёння ў кавярню зно. Дзякуй вялікі. Я спадзяюся, што мы все выйдзем адсюль нейкімі узбагачонымі і абноўленымі. Дзякуй вялікі, Сергей, што прыйшоў і пагутарыў з намі. І тады, ну што, будзем чакаць наступнай сустрэчы. Будзем чакаць наступнай сустрэчы і для ўсіх у кавярні, а таксама наступнай сустрэчы з табой, Сергей, у беларускім калегіуме. Калі ласка, все можаце памахаць ручкамі. Дзякуй вялікі. Вот ручкі, вот прынамсі 4 ручкі пабачылі. Ага, ось. Ну і тады усім да пабачэння.